Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сяргей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Рашучыя крокі». Сябры, ці ведаеце вы свае слабасці? Напэўна, мы людзі, усе за партай, са спісам недахопаў у руках і сэрцы. Больш таго, у кожнага з нас ёсць расколіны ў сцяне. У нашай царкве ёсць два чалавека. Адзін, калі прыходзіць пакушэнне, у памяці трымае загадзя падрыхтаваныя біблійныя тэксты, спрабуе грахоўнае зло адбіць святым пісаннем. Другі ідзе і мые твар халоднай вадой, каб пераключыцца. Ці ведаеце вы тое, што трэба кардынальна змяніць у вашым жыцці сёння? Раздзелы Паўла з паслання да рымлянаў 12 і 13 заклік да рашучых крокаў. Наш тэкст – кропка ў важнай і практычнай частцы паслання. І гэтак рабіце, ведаючы, час, што ўжо гадзіна абудзіцца нам са сну, бо цяпер бліжэй да нас збаўлення, чым калі мы паверылі. Ноч зыходзіць, а дзень наблізіўся, дык адкінем справы цемры і апранемся ў зброю святла. Як у дзень будзем хадзіць прыстойна, не ў гулянках і п'янстве, не ў юрлівасці і бессаромнасці, не ў сварцы і зайздрасці, але апраніцеся ў Господа Ісуса Хрыста і не дагаджайце целу ў пажаданнях. Як зразумела растлумачыць сэнс гэтых вершаў? Паспрабуем зрабіць гэта на простым прыкладзе. Уявіце сабе, што апостал Павел трымае ў руках таблічкі з рознымі папярэджаннямі. Такім чынам, першая таблічка – увага, унікальны час. Мы жывем у такі час, калі, здаецца, увесь свет змяшчаецца ў кішэні. Мабільны тэлефон ператвараецца ў сродак збору інфармацыі і камунікацыі. Ён быццам твой разумны спадарожнік. Нядаўна наша дочка атрымала новы тэлефон наўзамен старога. Яна дала мне зрабіць фотаздымак, і я заўважыў, што ў прылады ёсць кнопка «Штучны інтэлект». Калі ўключыць опцыю, то малюначак дафарбоўваецца, рэзкасць дадаецца, атрымліваюцца неверагодныя здымкі. Тэхналогіі рухаюцца наперад. Ці пра гэта кажа апостол? Зусім не. З прыходам Месіі пачаўся новы этап гісторыі. Раней не было такога нараджэння, такога жыцця, такой смерці, такога ўваскрасення. Ён крыніца і рухавік зменаў. Дзякуючы яму я ўпершыню усвядоміў каштоўнасць малітвы, па-новаму адкрыў для сябе старонкі Бібліі, натхніўся біблійнымі гісторыямі і лепш зразумеў сябе. Сёння, тут і цяпер унікальны час. Адкуль я ведаю? Ад апостала. Для пазначэння часу ў грэцкай мове ёсць два словы. Хронас – назва кажа сама за сябе. Храналогія – лічбы на гадзінніках, паўзунок на календары. Але Павел выкарыстоўвае другое слово – кайрас – якасць, магчымасць, падыходны час. З чаго пачынаецца наша раніца? Тэлефануе будзільнік. Павел трымае таблічку «Сябры, унікальнасць часу». Гэтак рабіце, ведаючы час, што ўжо гадзіна абудзіцца вам са сну. Мінулага ўжо няма, будучыні яшчэ няма. Сучаснасць – гэта тое, што нам падаравана. Як мы ёй карыстаемся? Другая таблічка – увага, важныя вобразы. Апостал выкарыстоўвае галоўныя словы і важныя біблійныя вобразы. Калі уважліва прачытаем вершы, то заўважым іх. Ноч, цемра, сон – гэта пра лукавы век. Дзень, святло, няспанне – пра Божае царства. 13 верш.
як удзень будзем хадзіць прыстойна, не ў гулянках і п'янстве, не ў юрлівасці і бессаромнасці, не ў сварцы і зайздрасці. Павел настойвае: адкінем справы цемры. У спісе апостала 6 грахоў. Гулянкі – тое, што прычыняе незручнасць іншым. П'янства – для грэцкага грамадства ганебная справа і загана, тым больш для хрысціянства. Юр – чалавек, які не шануе вернасць. Яму заўсёды і ўсюды трэба задаволіць сваю юрлівасць. Бессаромнасць – пра чалавека, які публічна адважваецца рабіць тое, што лічыцца непрыстойным. Сварка – дух суперніцтва і імкненне быць першым ва ўсім, але нянавісць да тых, хто можа абысці яго. Зайздрасць – дух незадаволенасці. Чалавек дбайна сачыць за выгодай, дадзеным іншаму, а не яму. Апостол разумее, што кропля нараджае мора. Маленькі грэх можа ператварыцца ў вялікую бяду. Павел просіць: апраніцеся ў зброі святла. Трэцяя таблічка. Увага! Самае галоўнае. Мы чытаем: апраніцеся ў Господа Ісуса Хрыста. У пасланні да Ефесянаў Павел кажа пра ўсю зброю Божую. Магчыма, рымскія воіны натхнілі яго стварыць духоўныя вобразы. Тут, у пасланні да рымлянаў, ён выкарыстоўвае выраз «зброя святла». Пра што наогул размова? Усё, што злучана са святлом, злучана з Богам. Твар Майсея свяціўся, калі ён размаўляў з Господам. Твар і адзежа Ісуса змяніліся на гары ператварэння. Нічога дзіўнага, бо сам Христос сказаў: «Я святло свету». Пра яго напісана ў Евангелі: «А пачуўшы, што Ян у вязніцы, Ісус адышоў у Галілею, і, пакінуўшы Назарэт, прыйшоў і асеў у Капернауме прыморскім, у межах Завулёна і Нафталі, каб споўнілася сказанае праз прарока Ісаю, які кажа: «Зямля Завулёна і зямля Нафталі, на дарозе прыморскай за Ярданам, Галілея паганская». Народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае, і тым, што сядзелі ў краіне і ценю смерці, святло зазяла. Святло – Христос. Апрануцца ў зброі святла – гэта апрануцца ў Хрыста. Розныя выразы, тыя ж самыя падзеі. Размова не пра апраўданне, а пра працэс асвячэння. Наша задача – забіць Божы маршрут у свой навігатар, дазволіць яму стаць нашым правадыром. Прыняць яго склад думак, напісана ў пасланні да філіпійцаў, бо няхай тое ў вас думаецца, што і ў Хрысце Ісусе. Дазволіць яму быць прыкладам, напісана ў пасланні да Ефесянаў 5.1, дык будзьце пераймальнікамі Бога, як дзеці ўлюбёныя. Адзін ангельскі паэт пісаў: «Біблія – Божая кніга, натхнёная Господам, а таму яна шукае мяне». З якімі словамі яна звяртаецца асабіста да мяне і ў якім стане мяне знаходзіць. Як удзень будзем хадзіць прыстойна, не ў гулянках і п'янстве, не ў юрлівасці і бессаромнасці, не ў сварцы і зайздрасці, але апраніцеся ў Господа Ісуса Хрыста і не дагаджайце целу ў пажаданнях. Урывак, які мы прачыталі, паўплываў на Аўгусціна Блажэннага. Ён пісаў пра гэта ў сваёй споведзі. Ён быў разумным, але пакутваў ад сваёй грэшнасці і бездапаможнасці. Словы з паслання да рымлянаў усё перавярнулі ў ім. Ён зразумеў, што мае патрэбу ў галоўным, у Хрысце і ў пераменах ад яго. Сябры, нам усім патрэбныя рашучыя крокі. Што прапануе Павел? Першае. Паглядзець на гадзіннік. Сёння, тут, цяпер унікальны час для сапраўдных пераменаў. Другое. Зрабіць рэвізію гардэроба. Старыя адзенні, грахоўныя, выкінуць, новыя, духоўныя, апрануць. Трэцяе. Усвядоміць. Самы галоўны – ён. Галоўнае ўсё, што злучана з ім.
прикосновение твоих добрых рук. Я ощущаю, мой Отец и друг, движение мысли моей и мечты, мой каждый вздох и надежда, все знаешь ты. Ты в шторм судьбы надежная скала, где я найду прибежище от зла. Ты мой приют среди волнений и тревог, души спасенная песня, ты мой Бог. Я без тебя не проживу и дня, ты никогда не оставляй меня. Я без тебя, как без воды в степи сухой, ведь только ты источник жизни мой. А без тебя душа моя болит, в разбитом сердце песня не звучит. Нет без тебя надежды, жизни нет, в душе не засияет добрый свет. Не отпусти меня из своих сильных рук, жить без тебя страшнее всех разлук. Я знаю, вся будущность в тебе, тебе подвластно все в моей судьбе. А без тебя душа моя болит, в разбитом сердце песня не звучит. Нет без тебя надежды, жизни нет, в душе не засияет добрый свет. В тебе найду покой душе своей, и песня в сердце зазвучит сильней. В тебе моя надежда и мечты, и вечное блаженство — это ты. Найду покой душе своей, и песня в сердце зазвучит сильней. В тебе моя надежда и мечты, и вечное блаженство — это ты. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаю вашых пісем і водгукаў. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224 020, горад Брэст 20, Беларусь. Шукайце нас на сайце twr.fm і ютубе TWR Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.